Дум-ду-дум-дум. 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 Josephine, I'll never be good enough. I want you, babe. Just let me try once more, and Josephine, let me get close enough to hold you, babe. We can dance alone. Ё-моё. А шо у вас налетело столько? Я ж толькі пачаў. Як мухі на мёд. Ой, вітаю усіх, вітаю, віташки. Прывітанне. Толькі што другую частку даслухала. Ніфіга сабе, яшчэ гэта нехта слухае. Ну, прыемна, ладно. У нас сёння працяг. Трэця спроба, трэцяе практыкаванне. Сторонок 8-10 сёння. Асілім, думаю. Аповед скончыўся на тым, што дзяўчынкі з мальчышкамі пайшлі ў одну кватэру спаць. Вось і зараз пачытаем, што там это самае. Гэта ўвогуле гісторыя, як Аліна пазнаёмілася з кім, Марпусік, вітаю, з Дімай. Вось. Так, я трошки цішэй зраблю. Музякус. Ой, вітаю ўсіх. Рыхтуйцеся, хлопчыкі, хутка дзяўчынкі прыйдуць да вас у госці, як у старым добрым піянерскім лагеры, праворкатала Аліна ў напаўрасчыненыя дзверы пакоя хлопчыкаў і вярнулася ў пакой дзяўчынак, па большасці за тым, каб адшукаць у сваім заплечніку пеньюар, якога там не мелася, бо ён быў шчасліва пакінуты на майдане ў Кіеве, каб ізноў туды вярнуцца. Ты што, сапраўды пойдзеш да хлопцаў? Як гэта можна? Спыталася Ганна, а Каця буйна расчырванелася. Пайду. А што такое? Аліна шукала пеньюар сярод складу рэчаў, што змяшчаў яе заплечнік. О, электрашокер, а я думала, згубіўся. Мы ж з імі нічога не будзем рабіць. Хлопцы 3 ночы нармальна не спалі, я проста хачу зрабіць ім масаж і паразмаўляць пра сёе тое. О, набор адвёртак. Клёва, можна нешта адрамантаваць. Добрай фірменнай адвёрткай можна адрамантаваць усё, што заўгодна, акрамя здароўя і біяграфіі. Трэба запамятаваць. Ведаеце, дзяўчаты, не заўсёды апынуцца ў адным ложку з хлопцам азначае абавязкова мець з ім інтым. У мяне, напрыклад, сёння настальгія. О, дарэчы, глядзіце, што ў мяне ёсць. Аліна выцягнула на свет савецкі піянерскі значок. Вы калі-небудзь праводзілі лета ў піянерскім аздараўленчым лагеры? Ганна з Кацей пераглянуліся і адмоўна пакруцілі галовамі. Якія вы нешчаслівыя. Я ж усё дзяцінства ў лагеры адматала 6 сезонаў. Як страшна гучыць, жахнулася Ганна. Нічога не страшна. Лепшае, што ўва мне ёсць, выхавана ў піянерскім лагеры. Аліна перакульнулася на ложку, на секунду уявіўшы сябе маленькім прыгожым дельфіняткам, абавязкова залатым. Ага, і неўтаймаваная бадзёрасць круглыя суткі. Вас там, мусіць, у вашым лагеры электрычнасцю катавалі. Каця нацягнула коўдру па самыя вушы. Яна палову гадзіны намагалася заснуць, а Аліна ніяк не супакойвалася. У лагеры бадзёрасць проста неабходна, інакш назаўсёды застанешся сярод аднагодкаў мямляй і недарэкай. Трэба быць увесь час наперадзе, вышэйшай, спрытнейшай і разумнейшай за астатніх. Быць лепшай сярод роўных. На што траціць энергію? Ацядзелася да канца змены ў куточку і дадому, казала Каця з-пад коўдры. Я ж спатыкаюся. Прабачце, па якіх матывах гэты фанфік? Гэта аповед аўтаркі Алёны Беланожка. Гэта цалкам выдуманая гісторыя, якая адбываецца ў сучаснай Беларусі з... Ну, я не скажу з падлеткамі, але там дзейнічыя асобы 20-25 гадоў. Вось, гэта... Кароткі змест лепш пачытаць у інтэрнэце. Чемадан з кракадзілавай скуры. Ну, не кароткі змест, а як это эпілог.
Адсядзелася до конца змену ў куточку і дадому, сказала Катя з-пад коўдры. Не, калі ты дакладна ведаеш, што вернешся ў гэты лагер яшчэ не аднойчы, трэба ў яго сістэме знайсці сабе утульнае месца. Быць лепшай значыць атрымаць прывілеі перад іншымі. Напрыклад, такую прывілею, як не спаць у дзённы час, альбо не дзяжурыць па сталоўцы, альбо з'ездзіць з важатымі ў горад за пакупкамі. Быць духоўным лідарам рэжыму значыць ніколі па ім не жыць, а жыць па тым распарадку, які ты абярэш для сябе сам. Ой, ведаю я такога лідара аднаго. Ненавіджу жыць па чужых рэжымах, люблю прыдумляць свае. Аліна ізноў перакульнулася на ложку. Дык ты заўсёды была з важатымі і рабіла паклёпы на сваіх аднаатраднікаў? Спыталася Ганна. Ну чаго адразу такія думкі? Наадварот, я для свайго атрада магла выгандліваць лішнюю гадзіну дыскатэкі альбо паход у краму. Мой электарат быў задаволены. Ай, што з вамі размаўляць? Аліна перакульнулася яшчэ раз. Яна ўспомніла непераказальную рамантыку піянерскага лагера. Плюсік у чат, хто быў у піянерскім лагеры. Просто ў лагеры. У якім правяла 18 летніх змен. 6 год запар па 3 змены. Лагер быў заводскі, бацькі рабочыя адпраўлялі сваіх дзяцей на лета прэч з вачэй, каб пасярод дзікага лесу, яловых фітанцыдаў, камароў, вавёрак і папараці, каб пасярод дзікага лесу, яловых фітанцыдаў, камароў, вавёрак і папараці, дзеці спасцігалі асаблівасці жыцця ў соцыуме, які вельмі добра уладкаваны сістэмна, але дужа блага уладкаваны ў побытавым сэнсе. Немагчыма забыцца на хрыплаваты пераплюй падгулялага горна, якім заспаны гарніст, якім мне трэба больш зрабіць. Секунду. Я згубіў свой радок. Ох, Марго, вітаю. О, боже ты мой, лагер быў заводскі ўсё ж такі. Лагер быў заводскі, бацькі рабочыя адпраўлялі сваіх дзяцей на лета прэч з вачэй, каб пасярод дзікага лесу, яловых фітанцыдаў, камароў, вавёрак і папараці дзеці спасцігалі асаблівасці жыцця ў соцыуме, які вельмі добра уладкаваны сістэмна, але дужа блага уладкаваны ў побытавым сэнсе. Немагчыма забыцца на хрыплаваты пераплюй падгулялага горна, якім заспаны гарніст неахвотна склікае ўсіх на ранішнюю гімнастыку. Гарніст ён і не гарніст, а так проста адзін з усіх 200 дзяцей, які мог здабыць са старога савецкага і ржавага горна хоць які гук. Гімнастыку праводзіць фізкультурнік. Ён усю ноч піў чысты спірт і занюхваў яго лагерным плямістым катом. Таму фізкультурнік баіцца нахіліцца ці прысесці, бо адчувае, што адразу ж упадзе. Ён стаіць на адным месцы і хістаецца з боку ў бок, і ўсе дзеці паўтараюць за ім гэтыя немудрагелістыя практыкаванні, гайдаючыся ўлева і ўправа. Хто занюхіваў катом, плюсік у чат. Пасля актыўнай гімнастыкі сняданак, пасля сняданку прыбіранне тэрыторыі. Смецця няма, яго ніхто не кідае долу, бо за такую справу адбой у 8 гадзін вечара, але ў мэтах працатэрапіі важатыя знаходзяць выйсце, і дзеці вымятаюць з карэння елак ігліцу бярозавымі венікамі і збіраюць шышкі. Шышкі падаюць проста на галовы, бо немагчыма сабраць сіламі 200 дзяцей усе шышкі ў лесе, гэта відавочна. Але важатыя думаюць па-іншаму. Гадзіна збору шышак і прыбіранне тэрыторыі ператвараюцца ў шышкавую вайну. Потым хлопчыкі ідуць у медыцынскі пункт «Заткніся», дзе ўрач замазвае ім драпіны зялёнкай, а дзяўчынкі выпаўзаюць з-пад лавак і пачынаюць рыхтавацца да конкурсу самадзейнасці. У дзяўчынак адзенне і абутак агульны на ўсіх, і пахнуць усе маленькія мамзелькі адной парфумай. Ведаю такое. Вечарам дзверы карпусоў замыкаюцца на ключ, але кожны ўмее адчыняць іх пры дапамозе шпількі. Гэты карысны навык перадаецца з пакалення ў пакаленне. А яшчэ раз за змену ў лагер абавязкова прыязджае перасоўная станцыя хуткай стаматалагічнай дапамогі. Там усім запар ўсё ж такі. Там усім запар лечыць зубы, нават у тым, у каго яны здаравейшыя, чым макеты ў шафцы стаматолагаў. Але самае галоўнае, што выносілі дзеці з піянерскага аздараўленчага летняга лагера, гэта, канешне, ніякае не аздараўленне, а адчуванне пляча і сяброўства.
правераная дурным неўладкаваным попытам і жорсткай ломкай сістэмы, у якой здрада нясе табе больш карысці, чым вернасць. Такое сяброўства засталося на ўсё жыццё. Роман, вітаю. Давно пачалося? Ты ні, недавно. Ты, відаць, без піваса. Хочу піваса. Без яго. Такое сяброўства засталося на ўсё жыццё. А каралеўская ноч у самым старэйшым атрадзе. Вы ўсім атрадам апоўначы ідзяце на паляну сярод лесу, дзе вашы выхавацелі і важатыя ўжо расклалі вялікае вогнішча. Вы печаце бульбу. Пячоце. Окей, написано печаце. Вы печаце бульбу, граеце на гітарах і глядзіце ў неба. А там зарапат, жнівеньскі, сапраўдны, зніжкі сыплюцца проста на макаўку, ажно не хапае жаданняў, каб згадаць. Пачала ўспамінаць Аліна ўслых. А што ты загадала? Пацікавілася Каця. Я? Мы з Ромкам у апошнюю каралеўскую ноч пайшлі ў заклад, што я стану багатай і знакамітай. Арганізую прадзюсарскі цэнтр. Чаму прадзюсарскі? Я ў лагеры усімі культурнымі мерапрыемствамі кіравала. Шукала таленты і адпраўляла іх на сцэну. І была ў мяне дзіцячая мара, свой прадзюсарскі цэнтр. З мяне ўсе кпілі. Я ж пасля гэтага і пайшла вучыцца на рэжысёра, бо школы прадзюсараў у нашай краіне не было. І як спраўджваецца жаданне? Спраўджваецца, але дужа марудна. Разумееш, паветра ў жніўні такое густое, хоць рэж яго. Жаданняў чалавечых напхана па самы млечны шлях. То зоркі ляцяць вельмі акуратна, каб не паламаць праменчыкі. Вось і мае зоркі ляцелі і прытарможвалі. А як жа каханне? Чаму ты кахання не папрасіла? Спыталася Ганна. Ну я гэта не папрасіла. Папрасіла, не хвалюся. Аднак мне патрапілася дужа сквапныя рэжымныя зоркі, якія нічога не разумелі ў каханні, але перфектна разбіраліся ва ўсім, што прыносіць славу і здабытак. Блін, а мой пеньюар жа на майдане трапеча як сцяг. Як я магла забыцца? Ну, пайду тады голая, абвясціла Аліна, загарнулася ў прасціну і накіравалася да пакоя хлопчыкаў. Воу. Марпусік, працягваю рубрыку так сабе пытанняў, а запісную табе будзе? Ірына, маеш рацыю, будзе. Пакуль што нічога не выдалілі. Нічога не заблакавалі. Так, мы пераходзім да самага цікавага. Ганна і Каця даўно спалі. Аліна вынырнула ад хлопцаў, ціхутка пракралася ў кухню, паставіла на пліту. А, не понял. А дзе кульмінацыя? Не зразумеў. Дзе кульмінацыя? Дзе самае цікавае? Чаму яна выйшла? Дзе экшн? Камера, мотор. Што такое? Окей, ладно. Ганна і Каця даўно спалі. Аліна вынырнула ад хлопцаў, ціхутка пракралася ў кухню, паставіла на пліту чайнік, выйшла на балкон і прыбрала з твару усмешку. Яна дазваляла сабе не ўсміхацца толькі ў той час, калі заставалася сам-насам з адзінотай. Абраная прафесія прымушала Аліну ўвесь час несці радасць людзям. «Жнівень, прывітанне!» – сказала Аліна некуды ў неба. «Дзе твои знічкі? Альбо яны падаюць толькі для тых, каму 16 год». Рыпнулі дзверы. На балкон выйшаў Дзіма. Ён стаў побач з Алінай і закурыў, а праз хвіліну сказаў: «Кожнай зорцы свой час, як у арміі. Трэба чакаць. Дарэчы, можаш звяць мяне Мо». Аліна з Дзімам прагаварылі да самай раніцы. Дзіму апанавала бяссонне, а Аліна наогул рэдка спала па начах. Аліна не магла надзівіцца на Дзімову прыгажосць і вельмі злавалася на яго за тое, што ён такі мілавідны. Але о 6 гадзіне Аліна канчаткова вырашыла адкрыць свой прадзюсарскі цэнтр. Дзіму пераканаў яе, што знічкі знічкамі, але за мары трэба змагацца. «Калі б у мяне была мара, — сказаў ён, — я не спадзяваўся б на неба». «Хіба ў цябе яе няма?» — спыталася Аліна і пачула адказ. «Я хачу выратаваць свет, але яшчэ не ведаю ад чаго. Неканкрэтная мара марай не лічыцца». Ой... Рэйні стрымы, вітаю. Такі плаўны мут, цяпер я не называю, граю Майнкрафт і гляджу ў гэту аўдыёвыяву. Ага, окей, супер. Можна мне пліс такога настаўніка па Белгіту? Та навошта? Ты яшчэ людзі на балоце не прачытала.
Дзякую за гучанне голасу, цікавы твор. Ну, за голас дзякуй, напэўна, мне, за цікавы твор Алёне Беланожка. Становіцца горача. Да вось не становіцца горача. Вот дзе Шпілен-Вілен? Ну, окей, ладно. Я потым як-небудзь пачытаю. Шпілен-Вілен. Так, крочым далей. Неканкрэтная мара марай не лічыцца. Дарэчы, вельмі трапнае высказванне. Трэба мець мэты канкрэтныя. Прадзюсарскі цэнтр «Мост» быў адкрыты ў Мінску праз паўгода. Нікому са сваіх таварышаў, якіх Аліна запрасіла да сябе на працу, яна не распавяла, што за намаганне належала прыкласці. Так, я нешта згубіўся. Нікому са сваіх таварышаў, якіх Аліна запрасіла да сябе на працу, яна не распавяла, што за намаганне належала прыкласці, каб яе задума спраўдзілася. Сэнс не дуже разумею. Аліна проста не хацела, каб сябры турбаваліся. Яна выявіла ў сябе надзвычайную абаяльнасць і пераканальнасць у перамовах, і ў гэтым Аліне дапамог яе унікальны радавод. Вось усё, што ведаў калектыў маладых спецыялістаў. Пра начныя паездкі да мяшкоў з грашыма Аліна маўчала, бо гэта была інфармацыя лішняя для любых вушэй, нават тых, каму можна даверыць жыццё. Так, што за начныя паездкі да мяшкоў з грашыма? Дзе тут падрабятнасці? Пакуль не бачу, окей. Найперш Аліна накіравалася да аднаго са сваіх старых знаёмых, які ніколі не вызначаўся казачнай дабрынёю. Але на той момант, як Аліна з ім сустрэлася ўпершыню, ужо валодаў шыкоўнай лысінай і саліднай маёмасцю. Дзе і як ён зарабіў такія грошы, для Аліны заставалася загадкай. Пагаворвалі, што ён выйграў буйную суму ў казіно, але сама Аліна чуткам не верыла, бо ведала па ўласным досведзе. Лёгкія грошы не затрымліваюцца ў таго, да каго прыйшлі з ветрам удачай і не могуць зрабіць свайго ўладара ні багатым, ні шчаслівым. Больш за ўсё Аліну здзіўляла тое, як яе знаёмы распараджаўся сваімі грашыма. Грошы яму былі патрэбны ў асноўным для таго, каб прасаджваць іх па французскіх публічных дамах, нямецкіх барах ды кітайскіх рэстарацыях, а потым лячыць хворую пячонку ў Лондоне. Жонкі ён не меў, дзяцей таксама. Была ў яго толькі беспародная сука, што прыўкрашвала тыя рэдкія гадзіны, калі ён не бадзяўся па Еўропе, а сядзеў у Мінску. Звалі суку адпаведна яе беспароднасці – Жуля, і ў гэтай мянушцы жулінаму гаспадару чулася нешта шыкоўна французскае, шляхетнае гішпанскае і тэатральна-шэкспіраўскае адначасова. Калі ж ён з'язджаў, за Жуляй прыглядаў спецыяльна вывучаны сабачы гувернёр. Ого, нават такія ёсць. Вітаю, Ягор, канешне можна, нават трэба. І вось, застаўшыся ў 45 гадоў з грашыма, лысінай і Жуляй, адзінокі магнат сабраў сваіх школьных таварышаў у музычны калектыў, даўшы яму меланхалічны назоў. Мікстура ад тугі, скарочана мат. Сумныя адзінокія панове спявалі песню ў стылі шансон, ладзілі выступы, а пасля канцэртаў ехалі да свайго духоўнага лідара дадому і назюзюкваліся ў хламоцце. Дарэчы, ездзілі яны да лідара значна часцей, чым здараліся канцэрты. А яшчэ больш дакладна, яны прападалі ў яго кожны вечар, які ён праводзіў на радзіме. Звалі старога Алінінага знаёмага Джэром. Аліна не ведала, ці то сапраўднае яго імя, ці сцэнічны псеўданім, ці наогул мянушка. Яе галаву не займалі такія тонкія дэталі ягонай біяграфіі. Аліна цікавілася ў асноўным фінансавымі гальфстрымамі Джэрома, што расцякаліся ва ўсе бакі і сваёй цеплынёю абмывалі кішэні афіцыянтаў і ўрачоў. Аліна ведала з крыніц, якім можна давяраць. У Джэрома раз-пораз здараюцца вострыя прыступы дабрачыннай актыўнасці, і тады фінансавыя гальфстрымы лашчаць рукі маладых творчых асоб. Аліна патэлефанавала Джэрому о 10 гадзіне вечара. Яе папярэдзілі, што званіць днём бессэнсоўна, бо тады ён цвярозы, а як цвярозы, то абсалютна неадэкватны, злы, ведаю такога, а здараецца нават буйны. Прыблізна о 10 вечара Джэром бываў ужо добра даты, але надзвычай шчодры і яшчэ мог звязаць словы ў складана дапасаваныя сказы. Сказы, якія сказы.
Так, націски гэта моя не самая моя, як сказаць, моцны бок. Часам пераймаеш голас, да інтанацыя яго стрымле, рабуць з сабой, у цябе свой цудоўны голас. Я стараюся просто не спяшацца. Я не так шмат слухаў Ягора, каб пераймаць у яго нешта. Вось. Напэўна, гэта нейкая агульная такая асаблівасць невопытных чытачоў. Думаю, так. Аліна падумала, што наўрад ці Джэром успомніць яе. Яны былі знаёмыя праз 3-х, 5-х, 20-х асоб і бачыліся зусім нечаста. Праўда, сустрэчы былі вельмі прадуктыўныя. Мінулым разам Джэром падарыў ёй пазалочанага Пегаса, сімвал паэзіі, які Аліна вельмі хутка збыла ў адзін з аграгарадкоў пад лозунгам «Даёш развіццё конегадоўлі». Ну-ка, пагугліце, дзе такі лозунг. А на выручаныя грошы набыла нармальную аўдыёсістэму. Джэром, ты, напэўна, пра мяне зусім забыўся. Не тэлефануеш, не пішаш. Ай-яй, як табе не сорамна, прамурчэла Аліна ў званілку, а ўжо праз 10 хвілін імчала насустрач грашам на самай дарагой таксоўцы, бо ведала, што Джэром аплаціць паездку. Джэром сустрэў Аліну ў персідскім халаце, гучна выдыхнуў. І ад яго пацягнула алкаголем і тытунем. «Вітанкі, заяц», – прамовіла Аліна, пацёрла каленкай каленку і ўвайшла, не чакаўшы запрашэння ў жытло. Напэўна, тут будзе асіміляцыя, не чакаўшы, напэўна. І ўвайшла, не чакаўшы запрашэння ў жытло. «Вітаю, андатра! Я проста невымоўна шчаслівы бачыць вас у маім сціплым дамку». Аліна хмыкнула. Джэром заўсёды выдумляў дзяўчатам разнастайныя жывёльныя мянушкі, бо не запамінаў жаночых імёнаў. Праз яго ложак прайшло столькі настачак, валечак, кацярынак і сняжанак, аднолькавых звонку і знутры, што, збіўшыся з ліку і ўшчэнт заблытаўшыся ў іхнай аднолькавасці, Джэром ператварыў свае інтымныя адносіны ў заапарк. Шыкоўна піша, люблю такое. Аліне ледзьве не дасталося кодавае імя Сарна, такая ж лёгкая і хутканогая. Але Аліна тады папярхнулася салодкім мартіні і паспяшалася пераназваць сябе ў андатру, бо слова «сарна» не лашчала яе слых. Шчыра кажучы, Аліна ніяк не атаясамлівала сябе з капытнай антылопай, а хутчэй з вадзяной пацучкай, гэткай жа хітрай і спрытнай. Дзякуючы такім якасцям характару, Аліне пагэтуль удавалася шчасліва пазбягаць сексу з Джэромам. І, канешне, ёй да колікаў у жываце не падабалася насіць на сябе хоць якую мянушку, але правілы гульні тут устанаўліваў той, хто быў старэйшы і багацейшы за астатніх. А мы тут адпачываем і спраўляем хаўтуры, трагічна прамовіў Джэром. «Авой, а што, нехта памёр?» – спыталася Аліна. «Так, сёння раўнютка 9 дзён. Спадарства, арганізуйма андатры месца пад электрычным сонцам», – звярнуўся Джэром да сваіх гасцей. У зале пачуўся гук перасоўвання мэблі. Слава ложаку воістину. Да нас прыехалі ўрачы ў ахоўных касцюмах. Ну все, Ренни, пресс F to pay respect для тебе. Мы запомним тебе таким, які ты ёсць. Ось. Шкада ли? Потягну сёння за тебя. 50 грамм. Працягваем. Аліна прыйшла ў залу і агледзелася. Нічога не змянілася з тае пары, як яна гасцявала тут 2 гады таму. Тое ж мядзвежжая футра на дубовым паркеце, тое ж пудзіла ваўчыцы пад фінікавай пальмай, фінікавая пальма, цікавая адсылачка, тыя ж нацёртыя да бляску даспехі даўно памерлага сярэднявечнага рыцара, шпагі і мячы у падстаўцы да парасонаў і рассечаная гэтымі шпагамі і мячамі падвясная столь. Гарэхавы столік пад лямпай з зялёным абажурам, а за столікам кампанія з малазнаёмых, але не людзей, сярод якіх было 2 дзяўчыны-бландзінкі.
Гаспадар не любіў мяняць інтэр'ер, у якім было зручна арганізоўваць папойкі, і ягоныя госці здаваліся таксама часткай інтэр'ернага дызайну, адухоўленай мэбляй, якая час ад часу казала хвалебныя оды ў гонар гаспадара жылля. Хто ж памёр, спадарыкі? Спадарыкі, трэба запомніць цікавае слово. Смешнае. Хто ж памёр, спадарыкі? Спыталася Аліна і па-кашэчы апусцілася ў крэсла, ад чаго яе непрыстойна кароткая спаднічка зрабілася спаднічкай-невідзімкай. Нехта падсунуў да Аліны чыстую талерку і напоўніў кілішак гарэліцай. Ты не спяшайся, спярша давай за сустрэчу, засмучана прамовіў Джэром. Давай. Аліна залпам асушыла кілішак і павольна сцягнула зубамі аліўку са шпажкі. Джэром забыўся пра сваё гора і шапнуў Аліне на вуха. Ах, андатра, як ты гэта робіш? Што? Спыталася Аліна, адчуўшы, што з'едзе адсюль з грашыма, і пацягнула руку за другой аліўкай на шпажцы. Ясі. Ты ясі проста па-каралеўску. Я заўсёды казаў, чым прыгажэй жанчына есць, тым больш вынаходлівая яна ў ложку. Джэром падсунуў да Аліны талерку з аліўкамі. Ну-ка, у чацік, ці праўда, вот тое, што я цяпер прачытаў. Чым прыгажэй жанчына есці, тым больш вынаходлівая яна ў ложку. Так, нешта тут, я гляжу, чат неяк тут трошки панапіўсвалі. Корова жопа вірус, тут цябе не чакаюць. Пытанне, давай пытанне. Так, а я працягну пакуль. Так, згубіў радок, секунду. Аліна праглынула аліўку. Дык раскажы мне, заяц, што адбылося і каго больш няма з намі? Твар Джэрома зноў набыў трагічны выгляд. 9 дзён таму не стала маёй сяброўкі. Як гэта здарылася? Яна захварэла. Я паклікаў лепшага доктара. Дыягназ гучаў як прысуд. Цырроз. Яна памірала. Я спытаўся, ці можна нешта зрабіць, а мне адказалі, што мажліва ўсё, але на лекаванне спатрэбіцца многа грошай і цярпення. Ты ж мяне ведаеш, андатар, я ніколі не шкадую грошай на сяброў. Ёй калолі самыя дарагія лекі. Яна зноў пачала хадзіць, пайшла на папраўку. Я быў шчаслівы, урач таксама. Ён дапісваў дысертацыю пра тое, як можна хутка вылечыць цыроз пячонкі новым, дагэтуль невядомым навуцы метадам. Джэром наліў сабе гарэлкі і выпіў. Аліна працягнула яму аліўку, але ён не стаў закусваць, толькі занюхаў пітво валасамі бландзіністай дзяўчыны, што сядзела па левую руку ад яго. І вось, любая мая андатра. Калі яна ўжо зусім вылечылася, гэты сукін сын павёў яе на праменад. І там яе збіў аўтамабіль. Я быў у Германіі, калі мне паведамілі. Раструшчыў некалькі шыбін у адной дрэздэнскай таверні, плакаў усю ноч, прыляцеў сюды і сказаў яму: яна загінула, але і ты, скаціна, не будзеш хадзіць па гэтай зямлі. Ты забіў яго, Джэром? Ты што? Не, я ж все-таки чалавек. Ногі зламаў яму. Аліна заўважыла на стале фотаздымак у чорнай рамцы. Джэром, пабачыўшы зацікаўленасць госці, адразу ж узяў фота і сунуў у рукі Аліне. Вось, гэта я лепшы здымак. Аліна ўбачыла на здымку Жулю ў шыкоўным ашыйніку, аздобленым крыштальнымі шкельцамі Свароўскі. Ведаеш, Джэром, Жуля была самай вернай з усіх тваіх сук, прамовіла Аліна і паставіла фота па цэнтры стала. Джэром пацалаваў яе ў каленку. Так, андатра, як ты ўсё разумееш. Я нават напісаў песню пра Жулю. Дакладней, мы з таварышамі. Яны мяне так падтрымліваюць. Удзельнікі мужчынскага калектыву МАТ таропка заківалі галовамі і затарахцелі. Гэта страта, якую немагчыма аднавіць. Вялікае гора для Джэрома і для ўсіх нас. Фатум, лёс, злы рок. Жуля была яго святлом і любоўю. Хочаш паслухаць песеньку? Спытаўся Джэром. Аліне зусім не хацелася слухаць песню пра Жулю, але яна не магла адмовіць Джэрому і згодна кіўнула. Канешне, давай. Так. Не тая інтанацыя. Так, усклікнуў бас-гітарыст калектыву. Мы ўжо тройчы сёння слухалі гэтую песню, цяпер твая чарга.
Джэром непаслухмянымі пальцамі знайшоў на пульце ад дамашняга кінатэатра патрэбную кнопку, і на ўвесь катэдж загучала песня пра слаўнае жыццё і трагічную гібель псіны, чые розум і прыгажосць залатымі літарамі ўпісаны ў гісторыю жыцця яе гаспадара. Песню суправаджаў кліп, складзены з кадраў хатняга відэаархіва. Жуля гуляецца з мячыкам, Жуля грызе цукраную костачку, яна ж адрывае кавалак мяса ад цялячага сцягна, кусае за лытку бамжа. Джэром глядзеў на экран і плакаў. Худы, як лазіна клавішнік моўчкі паглынаў салату з труфелямі. Дзяўчаткі ляскалі залатымі бранзалеткамі і падпявалі. Не бандыцкая куля збіла сабачку з ног, не ўпільнаваў мою Жуля засаланы фрэйрок. Смешна. Тоўсты ударнік выстукваў рытм песні відэльцамі па століку і шаптаў: «Яшчэ невядома, па кім я так буду тужыць. У мяне і сабакі няма». На рэфрэне: «Ах, Жуля, дзе ты залатая, ад болю я ў зямлі растаю». Джэром ускочыў і выйшаў на веранду. Блондинкі пераглянуліся і пакруцілі пальцамі каля скроні. Адна з іх сказала: «Так убіваецца па дварняшцы? Ненармальны. У мяне 3 марскія свінкі здохлі, я іх таксама любіла. І што? А ён тут ужо і вены сабе рэзаў, калі мы першы раз песню слухалі». Лепшая песня. Тэкставая версія зараз старонка 43. Яўген сочыць. Так. А ён тут ужо і вены сабе рэзаў, калі мы першы раз песню слухалі. Клавішнік пакінуў салату і пачаў налягаць на бараніну. Ударнік і басіст заспрачаліся пра тое, ці правільная ў песні гармонія. Аліна пайшла да Джэрома, які сядзеў у гойданцы і глядзеў у начное зорнае неба вачамі поўнымі слёз. Ён быў непрыгожы, няўклюдны і лічыў, што ўсё на свеце можна купіць, асабліва каханне. А як вы лічыце, можна купіць каханне? Добра, што ты прыйшла, Антатра. Ты адзіная з маіх знаёмцаў, каму ніколі ад мяне не трэба грошы, і таму ты мне не хлусіш. Скажы, чаму я такі няшчасны? Аліне зрабілася сорамна. Першы раз яна прыйшла прасіць у Джэрома фінансавай дапамогі і аказалася недарэчы. Заява Джэрома пра яе шчырасць паставіла Аліну ў няёмкае становішча, але яна хруснула пальцамі і адказала: «Ты няшчасны, Джэром, таму што думаеш, што можаш падкупіць і смерць, і сумленне, і здраду». «А што, не магу?» «Як мог бы, то Жуля была б жывая і весела гаўкала побач з табой. Падкуплены здраднік усё роўна здрадзіць табе. Здрада яго наркотык. А сумленне у табе самім, унутры. Як можна падкупіць самога сябе? Шапіто, Джэром». «Смелая. Ты мяне не баішся?» «Не, мне цябе шкада. Не трэба шкадаваць мяне, траціць свае пачуцці. Джэром, шкадобы да людзей ува мне злішкам. Я не збяднею, калі пашкадую яшчэ і цябе». «Яны», Джэром хітнуў у той бок, дзе падымалі чарговы тост і весела смяяліся ягоныя начныя госці. «Яны мяне не шкадуюць. Яны ядуць за мой кошт, ездзяць на аўто, што я ім падарыў, і пяюць медыфірамбы. Яны не вінаватыя, Джэром. Магчыма, спачатку яны мелі спагаду і маглі табе спачуваць, але ты задужа шчодра плаціў ім за гэта. Цяпер яны прымаюць твае падарункі як паўсядзённасць. Яны больш не сябры, яны васалы. Акрамя іх, у мяне больш нікога няма. Гані іх, пакуль яны не выдаілі з цябе ўсё да кропелькі. Толькі так можна праверыць, ці засталося ў іх хоць нешта чалавечае. Сапраўдныя сябры вернуцца, нават калі ты іх прагоніш назаўсёды. Вернуцца, каб спытацца, як твае справы». Джэром гайдануўся ў крэсле. «Ведаеш, маленька Андатра, ты маеш рацыю. Няхай коцяцца ў пекла». Ён матлянуў пярэстым крысом халата, уварваўся ў дом і закрычаў: «Пайшлі прэч! Прэч! Калі вы яшчэ не нажэраліся, то забірайце ўсё са стола і валіце адсюль!» Блондинкі перазірнуліся і кінуліся да выхада, прыхапіўшы ў кожную руку па бутэльцы гарэлкі. О, якія. Так. Чатик, новы ролик.
Марго нейкае пытанне хацела, але пытання я не бачу. Ну можна ж купіць кукумбу, значыць можна і купіць каханне, але кукумбу ніхто не купляе, як і каханне. Колькі каштуе кукумба? Давай я куплю. Будзеш маім галоўным кукумбатарам і будзеш кукуміць мяне тады, калі я табе скажу. Калі я табе загадаю. Будзеш вярхоўным у маім кукумбатары. Я ведаю, ты не супраць. Окей, працягваем. Джером, ты што? Цішэй! Працягнуў басіст. Джером выхапіў шпагу і махнуў ёю перад носам смельчака. Той схапіў свае чаравікі і босы выбег за дзверы. Клавішнік і ударнік, трымаючыся адно за аднаго, адвесілі Джерому паклон. У клавішніка з кішэні выпала купюра. Той хутка падняў яе і запнуў назад у кішэню. Парачка знікла за дзвярыма. Джером кінуў шпагу на футра і павярнуўся да Аліны, якая моўчкі назірала за працэдурай выгнання васалаў. А ты застанешся? Андатра, у мяне засталася толькі ты. Ты застанешся, мы ляжам побач і будзем. Не, Джером, я ніколі не гаварыла, што стану твоёй сяброўкай і буду ратаваць цябе ад адзіноты. Аліна з'ела апошнюю аліўку. Ау. Навошта ж ты прыехала? Я? Ты цэніш у мне шчырасць? Я прыехала прасіць грошы. Уяві сабе, першы раз. Мне трэба адразу і многа. Я ўсё вярну. Джером апусціўся на канапку. Аліна наліла сабе гарэлкі, пасля наліла Джерому. У мяне нічога няма, Джером, акрамя сяброў вялікай мары. Я хачу, каб маім будучым дзецям і дзецям маіх сяброў не давялося біцца ў тыя сцены, аб якія мы знявечваем свае тварыкі. І я ведаю, як гэта зрабіць. Абсалютна легальна. Ды яшчэ іншым людзям на радасць. Але мне патрэбны стартавы капітал. Ты першы, да каго я прыйшла, Джером. Я ўсё вярну, да капейкі. У Джерома не было дзяцей, таму што ён не знайшоў жанчыну, якая была б вартая нарадзіць ад яго. Джером, хістаючыся, падышоў да рарытэтнай камоды і дастаў з яе крэдытную картку. Ось, карыстайся. Гэта табе не ад мяне, а ад Джулі. Бяры і болей не прыходзь, а то ты станеш такой жа, як і яны ўсе. Аліна моўчкі пакінула пусты катэдж Джерома. Яна ўжо адышла колькі метраў ад ганка, як раптам пачула: «А што мне цяпер рабіць? Парай!» Аліна перасмукнула плячыма і, не азірнуўшыся, крыкнула: «Едзь да цыганоў! З імі сумна не бывае!» Яна ведала, што назаўтра васалы Джерома вернуцца, і ён ізноў пусціць іх у дом. Так. Рэйні, ну слухай, за 1000 прадам. 1000 нават твоя дупа не каштуе, не гледзячы ўжо на сайт, які ж па сутнасці мы удваіх і зарабілі. Хаця мець свайго раба за 1000, напэўна, гэта выгадна. Будзеш мне бульбу садіць? Окей, працягваем. Было шмат іншых сустрэч, дзённых і паўночных, прыемных і напружаных, карысных і бессэнсоўных. Адзінае, чым Аліна магла ганарыцца, яна нікому не засталася вінная. Пра гэта паклапаціўся малады увішны юрыст Міхаіл Барысавіч. Што за слово увішны? Увішны? Слоўнік. Help me. Ніколі такое слово не чуў. Міхаіл Барысавіч. Праворный, ловкий. От слова увихаться. Что не могу знайсці націск. Окей, працягваем. Бог з гэтым.
Яшчэ крышачку пачытаю. Пра гэтае паклапаціўся малады увішны юрыст Міхаіл Барысавіч. Усім маім знаёмцам, хто носіць імёны Міхал і Барыс, жудасна шанцую ў фінансавых пытаннях, паўтарала Аліна і пацірала далоні. Было гэта вернай прыкметай таго, што ўсе хваляванні сябе апраўдаюць. Аліна Мікалаевна, не паверыце, у фінансавых пытаннях шанцуе таксама львам, раманам, аўраамам, смяяўся Міхал. Мы такі вязунчыкі, мы такі вязунчыкі. Мы такі вязунчыкі, толькі не трэба нас крыўдзіць, а то мы вельмі эфектыўна сябруем супраць крыўдзіцеляў. Аліна не мела звычкі крыўдзіць тых, хто быў верны слову і агульнай справе. Так, 41 хвіліна. Ну, яшчэ можна крышачку до 45 до 50. Рэйні, там не толькі сайт, там яшчэ людзі. 34 зняволеных ты прадаеш. Ну, окей, 34 душы. За кожнага па пятаку магу даць. Але не больш. Так. Щоб быць Міхалам і Барысам адначасова. Дзякуй за гучку твора беланожкі Алёны. Буду спадзявацца, ёй таксама прыемна. Першыя сінглы маладых спявачак патрапілі ў ратацыі і заганалі свае месцы ў хіт-парадах. Рэжысёр Мікіта і аператар-пастаноўшчык Ася адразу ж узяліся за здымкі кліпаў. Музыкі і аранжыроўшчыкі музыцыравалі круглыя суткі бесперапынна. Аліна вядомым адной ёй метадам змагла пераканаць маладых таварышаў, што кожная хвіліна часу, праведзеная не ў працы, адкіне ўвесь цэх на некалькі гадоў назад ад канчатковай мэты. А мэта была ва ўсіх адна – стаць лепшым прадзюсерскім цэнтрам на зямлі, запісаць лепшы ў свеце музычны альбом, зняць лепшае відэа і сабраць поўны ураджай сусветных музычных узнагарод. Нормально. Маладыя і амбітныя таварышы думалі не столькі пра адначасовае і хуткае багацце, якое пасыплецца з неба, як кілька ў час урагану, але і бясцэнны досвед, пульхныя партфоліа. Але пра бясцэнны досвед, пульхныя партфоліа, кожнай сваёй сферы дзейнасці, гучнае імя і карызныя сувязі. Гэта тое, што неабходна творчай асобе, каб спаць спакойна і не думаць, а ці будуць заўтра новыя праекты. Чым гучнейшае імя, тым здаравейшы сон. Дакладна гэтак жа лічыў і Мікіта, рэжысёр, намеснік дырэктара цэнтра «Мост» і проста добры сябар Аліны. Аліна ўзяла Мікіту да сябе працаваць не таму, што той быў яе сябрам, а таму, што ад кончыкаў ускудлачаных валасоў на патыліцы да кіпцікаў на мізенцах ног Мікіта быў сапраўднай, а не чарговага Да ёб твою раз. Вы што, мяне страцілі ці што? Так, я пачну гэты кавалак спачатку, бо мяне нешта адключыла. Зараз пагляджу, ці ідзе ўвогуле трансляцыя. Усяслаў больш каштуе, чым пятак. Я думаю, ты скажаш пра сябе, што ты больш каштуеш. Окей, мы працягваем. Я бачу, што ўсё ідзе. Аліна ўзяла Мікіту да сябе працаваць не таму, што той быў яе сябрам, а таму, што ад кончыкаў ускудлачаных валасоў на патыліцы да кіпцікаў на мізенцах ног Мікіта быў сапраўднай творчай асобай. Ён увесь час знаходзіўся ў стане прыдумкі ці напісання чарговага геніяльнага сцэнарыя альбо раскадроўкі. Усе ягоныя ідэі былі багатыя на арыгінальныя вобразы. Часам настолькі арыгінальныя, што без 50 грамаў каньяку спасцігнуць іх сутнасць было немагчыма. Сам жа Мікіта, хоць і не ўжываў алкаголь, цвярозасцю розуму не вызначаўся, затое вылучаўся рэзкімі зменамі настрояў ад слёз да неўтаймаванага рогату, ад маралізатарства да натуральнага шаленства. У дадатак да ўсяго Мікіта не ўмеў лічыць грошы. Ён быў вышэй за самыя ніжэйшыя праявы чалавечай сутнасці. Аліна ставілася да ўсяго гэтага вельмі спакойна. Адзінае, што яе раздражняла, ягоная бародка. Ды тое яшчэ, што Мікіта заўсёды насіў рудыя шведры. Аліна не любіла руды колер. Шведры гэта, я так разумею, шведр, то бок, як світер.
Пулавер. Гэта ён. Яшчэ невялічкі кавалачак і буду скончваць. І вось, пакуль Аліна аддавалася ўспамінам у цёмнай хацінцы пасярод лесу, Мікіта поўным ходам працаваў над монтажом відэароліка для аднаго малавядомага, але па заўпэўніванні неспакойнай сяброўкі дужа перспектыўнага гурта. Дужа перспектыўных музыкаў Аліна знайшла ў пераходзе метро. Яна мела слабасць да разнастайных свабодных майстроў, гарманістаў, флейтыстаў, скрыпачоў і бубначоў, якімі літаральна кішэлі пераходы. Музыкі ў пераходах гралі не для вялікіх мюзік-холаў за неймаверныя ганарары, а для душы, якой хацелася крыху піва і палёту. Не магу зразумець, чаму ты закапляешся гэтымі пілігрымамі абадранцамі, пытаўся Мікіта і напускаў на свой прыгожы твар грымасы гідлівасці. Мікіта, вольныя майстры ўсё скопліваюць з лёту, звыклі працаваць у самых нечалавечых умовах, нават без прыбіральні, заверні ўвагу. Граюць без партытур і могуць трымаць аўдыторыю з раніцы да вечара. Акрамя такіх бясспрэчных пераваг, яны ні халеры не разумеюць у дакументацыі. Для нас гэта манна нябесная. Ты будзеш прымушаць іх падпісваць кабальныя дамовы? Мікіта, як ты можаш пра мяне так думаць? Проста калі музыка задужа дасведчаны, ён траціць шмат часу на прачытанне папер. Музыка мусіць займацца творчасцю, а не разводзіць бюракратыю. Там, дзе пачынаецца бюракратыя, мастацтва памірае. Зразумеў. Ідэальны музыка той, які не ўмее чытаць і лічыць. Правільна, аміга. Праўда, праца з вольнымі майстрамі мела, акрамя бліскучага аверса, шурпаты і ржавы рэверс. Звычка не залежыць ад абставін пазбаўляла іх такой неабходнай характарыстыкі, як дысцыплінаванасць. Іх свабода і незалежнасць межаваліся з поўнай безадказнасцю. Мікіта злаваўся і бурчэў. Калі-небудзь гэтыя работнікі гітары і губнога гармоніка сарвуць табе канцэрт, і ты прагарыш на грошы, а я буду танчыць вакол лужыны, якую ты наплачаш. Але Аліна ведала ўсе месцы тусовак сваіх вольных майстроў. Яна ніколі не эканоміла на разведцы. Хто папярэджаны, той узброены. І магла знайсці кожнага цягам 3 хвілін. Музыкі ўздыхалі. У нашай дырэктаркі нават у пекле ёсць агенты. Тлустай кропкай у справе выхаваўчай працы быў маленькі, але далікатны пункт з нумарам 5.7 стандартнай дамовы, у якім гаварылася пра тое, што за кожную адмененую рэпетыцыю гурт выплошвае штраф у памеры кошту арэнды памяшкання за 2 гадзіны, а за сарваны выступ няўстойку плоціць са сваёй кішэні. Ты б яшчэ ў канцы напісала і саечкі за перапут. Вы здурэлі зусім з вашым Міхалам Барысавічам, сказаў Мікіта, а Міхал падціснуў плячыма і паказаў пальцам на Аліну. Гэта ўсё Аліна Мікалаевна, там ёсць яшчэ пункт 6.8 і 7.3. Нашыя музыкі ўсё роўна дамовы не чытаюць. Вось падпішуць, а пасля я ім агучу, што ад іх патрабуецца. Будуць добра сябе паводзіць, ніхто не пацерпіць. Я сама дабрыня, усміхнулася Аліна. Самы час здымаць кліп. У нашых музыкаў з'явіўся аматар і спонсор. Хто? Не ведаю. Перамовы вядзем праз пасрэднікаў. Грошы пераводзіць па такой схеме, што нават Міхал пакуль не разабраўся. Ну не хоча чалавек сябе афішаваць, не будзем прымушаць. Першы ўзнос ён ужо зрабіў, так што хутенька мне сцэнар на стол пажадана заўтра. Мікіта схапіўся за галаву. Фух. Я стаміўся. Ось, амаль 50 хвілін. На сёння скончым. Гэта ў мяне тут 28 старонка ў электронным варыянце. Ну так, 28. Працягнем, напэўна, заўтра. У мяне шмат беларускіх грошай. Магу даць больш. Давай. Тады ты купіш дупу Рэйні і будзеш распараджацца ёю, як сам захочаш. Не, ён хоча купіць твою дупу. Навошта яму кукумба? Дзякуй усім, хто далучыўся. Мне было прыемна. Усім дзякуй. Усе свабодныя.
Дайте дупу Рейні. Ну там тільки не пераплаціце, там я бачу, там насамрэч не так шмат яна каштуе. Няма там на што глядзець. Все, да пабачэння.